Так, як там більше треба робити? Ага, ноги на ширині плечей, а руки уздовж тіла. О, сябри, ви вже тут? Привітання! А я нове практикування для ранішньої зарадки розвучую. Хочей долучайтеся. І поїхали! Нахил у один бок, у другий бок. Раз, добрий вечір усім. Раз, два, у один бок і на дві буслішек привітання, у другий. Янка, а чим ви тут з глядачами займаєтеся, а? І ще разок, Буслік. Ми нове практикування для ранішньої зарадки розвучуємо. А, ось яно що. Так, долучайся, бо переходимо до кручення головою. Ой, дякую за пропанову, але, ведеш, не хочеться. Ну, не подобається гэта, можем інше практикування розвучити. Янка, у інший раз обов'язково. Буслик, да що може бути цікавей за фізичні занятки? Я ще питаюся шмат чого. Але ж коли займаєшся фізкультурою, становишся бадьорим, веселим і моцним. О, подумаєш, мене може інше бавлення часу тішить. А в облаках полетать, а я ще шапляться до усіх з питаннями, що де, откуль. Просто мені усе цікаво, тому я і люблю питання задавати і книжки читати. Не, Бусличок, так жить нельга. С таким распорядком дня тебе ніколи не стать натренированным и спортивным буслянятком. А мне, може, і не треба таким быть. Як гэта? Усе повинны спортом займаться. Привітання, мої маленькі сябри. Ой, вечер добрый, Полинка. Салют. Мне почулося, ці ви знову поспрачатися вирішили. Полинка, это все Яночка. Яна каже, без фізкультури і життя нема. Ось як, а ти що? А я, Полиночка, я. Зрозуміла, Буслик не згаджається. Не згаджається. Виходить, не у час я вам новую машинку принесла з конструктором. Ой, новую. Полиночка, да гэта ж тое, што трэба. Ого, што я чую. Няўжо вырашыла фізкультуру на цацкі прамянять? Не дачакайся. Я прапаную правесці спартыўную эстафету. Разгрузи машинку. А, гэта значыць, хто хутчэй разгрузіць машинку і набярэ больш дэталек. Менавіта, вось такі умова. Ага. За один раз бярэш толькі одну дэтальку. Ну што, Буслічак, паспрабуеш паўдзельнічаць у эстафеце? І паспрабую. А я упэўнена, перамога будзе маёй. Хутка высветлім. Полиночка, на лік 3. Дамовіліся. 1, 2, 3. Пачалі! Гульня! Нарешті гэта ўсё скончылася. Не інакш наш спортсмен стаміўся. Ого! У спартыўнай эстафеце «Разгрузи машинку» з вялікай перавагай перамогу атрымлівае Яночка. Ура! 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 Ось так, трымай. Ура! Ура! Ліска Яна чэмпіён! А ўсё дзякуючы Штодзённым заняткам фізкультурай. дакладна, віншую цябе, моя даражэнькая. І я віншую. Дякую. І вам дякую, бо я нарешті зрозумів, що необхідно займатися фізкультурою. Тады кінь сумаваць, бо пачынаць ніколі не позна. Лічыце упэўненыя. А калі так, абяцаю з гэтага часу заўсёды і ранішнюю зарадку рабіць, і займацца фізкультурай. О, хутка вы мяне не пазнаеце. Малайчына! Спадзяюся, і вы, дзяўчынкі, хлопчыкі, таксама сябруеце са спортам. Полинка, а які спорт мне выбраць? Прапаную, Буслічак, табе самому вырашаць. А ў гэтым нам дапаможа адна спартыўная віктарына. Як вам ідэя? Пытаюся. Я ж тут трэба. Ну вось і добра. Тады пачынаем. Адгадайце камандную гульню з мячом, мэта якой забіць гол у вароты суперніка. Так. Командная гульня з мячом. Мэта якой забіць гол у вароты суперніка? Полинка, гэта ж футбол. Правильно,
кажучы, гэта футбол, адзін з любімых відаў спорту многіх хлапчукоў. Ой, малайчына, Буслік. 1-0. Дякуй. Ідзем далей. Назовіце гульню, у якой два гульца праз нізенькую сетку перакідваюць мячык з дапамогай ракетак. Так, два гульца. Мячик туды-сюды. Думайте. А что тут думать? Гэта теннис. Правильно, Яночка. Які могуць займацца з вялікім задавальненнем і дзяўчынкі, і хлопчыкі. И лік у нас 1-1. Тады апошняе пытанне. Слухаем уважліва. Назовіце камандную гульню на лёдзе з клюшкамі, гульцы якой імкнуцца трапіць шайбай у вароты суперніка. Так, командная гульня с клюшками на лёде и шайбой. Мариночка, ты гэта ж хоккей! Хоккей – мой любимый вид спорту. И гэта ўсім вядома. А вось пераможца не. І гэта добра, бо перамагло ў нас сяброўства. А што можа быць лепшай узнагародай для лепшых сяброў? Цікавый мультфильм. Правильно. Глядзім. Буслик. Дякуй табе, Полиночка, і за цікавий мультик. І за цікавий вечір. Звяртайцеся. А зараз, мае даражэнькія, Памятаем, чистим зубки, мыем лапки и тварики. Батьков целуем и отпочивать в ложечки бежим. добрай ночы вам, мае маленькія. И солодких усім снов. Бывайте. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.